Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. І не толькі цікавага, але й трошки чароўнага. Таму што зараз час чараўніцтва. Дзяўчынкі-снягурачкі, а хочаце, я вас здзіўлю? Лесік, гэта ж твоя любимая справа – здзіўляць нас цікавымі фактамі. Мы гатовыя слухаць. Ці верыце вы, што снягурачкі ёсць не толькі на зямлі, але і ў космасе? Калі ў космасе ёсць снягурачка, значыць і дзядуля Мароз таксама. Вядома, які дзядуля адпусціць унучку адну ў космас. Думайце, думайце, снягурачкі. Сябры, і вы далучайцеся да нашых разважанняў. Можа, вы чулі пра касмічную снягурачку? Вара, хадзі бліжэй, давай абмяркуем нашы версіі. Думайце, думайце, а я пакуль дам невялікую падказку. Падказку? Давай, з яе трэба было і пачынаць. Узгадайце, якая планета сонечнай сістэмы ахутана тайнай? Венера, правильно? Усё так. Венеру яшчэ называюць сястрой зямлі. У планет ёсць шмат чаго агульнага. Я ведаю, што на Венеры ёсць горы і раўніны. А яшчэ шмат вулканаў. Толькі круціцца вакол сябе планета не так, як Зямля і іншыя планеты, а ў адваротны бок. Яшчэ гэта вельмі гарачая планета. На ёй заўсёды спёка. І яшчэ вакол планеты шмат аблокаў, і яны жоўтага колеру. Венера гарачая і яскравая. Мы вельмі проста можам убачыць яе з зямлі на начным небе. Малайчынкі, дзяўчынкі, але я пытаўся пра снягурачку. Як вы лічыце, ці ёсць на Венеры свая снягурачка? Лесік, да ты што? Мы ж толькі ўзгадалі, што гэта вельмі гарачая планета. Снягурачка там у момант растане. Гэта вы правільна прыкмецілі. Нават касмічныя караблі на планеце могуць знаходзіцца не больш за гадзіну. Лесік, ты раскрывай свой сакрэт. Што за касмічная снягурачка? І пры чым тут планета Венера? Калі ласка, вы ведаеце, што аднойчы сур'ёзныя навукоўцы, якія займаюцца даследаваннем космасу, дамовіліся даваць розным з'явам на планеце Венеры назву ў гонар знакамітых гераінь казак і легенд. Так. Гэта ўжо становіцца вельмі цікава. І вось адну з раўнін на Венеры назвалі ў гонар знакамітай унучкі дзядулі Мароза снягурачкі. Раўніна снягурачкі? А што, гучыць? А дзе дакладна знаходзіцца тая раўніна? На поўначы Венеры, і распрасціраецца яна на 2800 кіламетраў. Ой, якая вялізная! Разам з другой раўнінай яна ахінае паўночны полюс планеты. Вось бы уважліва разгледзець гэтую раўніну снягурачкі. Прыйдзецца вельмі пастарацца, таму што Венера не вельмі любіць адкрываць свае тайны. Але паспрабаваць можна. Сябры, будзеце углядацца ў зорнае неба, знайдзіце на ім яскравую Венеру і памашыце ёй рукой. Так мы перададзім прывітанне яшчэ адной снягурачцы. А зараз усіх снягурачак мы запрашаем разам з намі паглядзець ранішні мультфільм. Ой, сябры, вы паспелі ўпрыгожыць ёлачкі? Я вельмі люблю гэтую справу. Мы ўсё сям'ёй збіраемся і пачынаем развешваць цацкі. І пры гэтым кожны ўспамінае гісторыі, якія здарыліся з імі ў Новы год. Многія ўзгадваюць, якія падарункі атрымлівалі на свята. Ой, пачакайце. Новы год прыходзіць на ўсёй планеце, а вось елачкі ж усюды не растуць. Нам больш пашанцавала. Не перажывайце, у кожнай краіне на планеце адзначаюць Новы год. Толькі вось упрыгожваюць розныя расліны на свята. Давайте даведаемся, якія расліны па прыгажосці могуць паспрачацца з нашай ёлачкай. Прапаную адправіцца на Кубу. Там
там заўсёды цёпла, а кубінцы ўвесь час танцуюць. Ха-ха! Уявляеце, які вясёлы ў іх Новы год! Яны танцуюць зранку і да ранку! Толькі елкі ў іх не растуць. Але гэта ніколькі не засмучае мясцовых жыхароў. І якую расліну яны ўпрыгожваюць? Кактус! Ха-ха! Здорава! А што? Ён зялёны круглы год і з іголачкамі. Вось кубінцы і ўпрыгожваюць кактус. Вешаюць на яго цацкі і гірлянды. Вакол такога прыгожага кактуса можна і вясёлыя карагоды вадзіць. А вось аўстралійцам можна нават не ўпрыгожваць ніякую расліну пад Новы год. Гэта чаму? Яны не любяць гэтае свята? Яшчэ як любяць. Але на іх кантыненце ёсць расліна, якая пачынае цвісці якраз на конадні гэтага свята. Кветкі самі ўпрыгожваюць расліну? Усё правільна. Гэта расліна метрасізерас. Якраз да навагодняга свята на ёй з'яўляюцца чырвоныя кветкі і іголачкі. Ой, яны быццам ёлачная мішура. І ўжо ёлачныя шары будуць на такой прыгажуні залішнія. Вось пад такім святочным дрэвам шукаюць аўстралійскія дзеці навагоднія падарункі. О, трэба праверыць, можа пад маёй ёлачкай ужо з'явіліся падарункі. Кася, не спяшайся, яшчэ не свята. Ведаеце, як хочацца ўбачыць падаруначкі. Ды і ёлачка ў нас атрымалася такая прыгожая. А вось у афрыканскім Судане няма традыцыі ўпрыгожваць расліны. Там пад Новы год жыхары адпраўляюцца на пошукі арэхавага дрэва, ці як яго яшчэ называюць, алешыны. О, і што яны робяць, калі сустрэнуць такое дрэва? Яны уважліва глядзяць на яго, і калі знаходзяць нязрэлыя арэхі, гэта лічыцца добрай прыметай. І што яно значыць? Суданцы ўпэўнены, што знайсці нязрэлы арэх у гэты час значыць, увесь год будзеш здаровым і багатым. І ўвесь год збіраць добры ўраджай арэхаў. Арэхі быццам ёлачныя шарыкі. О, толькі вельмі вялікія. І трэба быць асцярожным, каб такі шарык не трапіў па галаве. А можа, гэта таксама лічыцца добрай прыметай у Афрыцы. А зараз добрая прымета ад нас. Калі глядзіш добры ранак, значыць, чакай цікавых мультфільмаў. Давайце глядзець. Прапаную трошкі пагуляць. Давайце адгадваць загадкі. Варачка, загадвай. Хто ранкам ходзіць на 4 нагах, удзень на 2, а вечарам на 3? Цудоўная загадка. І яна з гісторыяй. Калі будзеце цікавіцца легендамі і міфамі старажытнай Грэцыі, сустрэнеце такую загадку. Яе задаваў сфінкс Эдыпу. Значыць, загадка не простая, а з падвохам. Вара, а паўтары яе, калі ласка. Хто ранкам ходзіць на 4 нагах, удзень на 2, а вечарам на 3? Ой, а нашы гледачы першымі далі адказ. І тут гаворка пра чалавека. Правільна, ранак – гэта маленства, калі дзіця поўзае. Дзень – гэта дарослы чалавек, які ходзіць на 2 нагах. А вечар – гэта пра старога чалавека, які апіраецца на кій. Так і дзядуля Мароз заўсёды ходзіць з посахам. І ці ўсе ведаюць, навошта Дзед Мароз ходзіць заўсёды з посахам? Па-першае, старому чалавеку так хадзіць зручней. А па-другое? А па-другое, посах у дзядулі чароўны. Ён дапамагае яму маляваць узоры на вокнах, пакрываць дрэвы інеем, рабіць завеі да завірухі. Можаце паглядзець, ці ёсць за акенцам снег. А потым зноў сядайце на канапы, будзем глядзець зімовы мультфільм. А зараз надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! І пераднавагодніх цудаў. І самых лепшых канікул. А ўжо заўтра мы будзем чакаць вас зранку у нашым добраранку!